explorers, pioneers. You said science is about admitting... Цяга да даследавання ў нас у крыві – гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Добрый дзень, дарагія слухачы. Сардэчна запрашаем на чарговы выпуск падкасту «Адкрыў сабе вучонага. Грамадзянская навука», дзе мы разам з вамі ператвараем свет у лабараторыю пад адкрытым небам. Сёння мы пагаворым пра яшчэ адно з прыродаарыентаваных рашэнняў, і тычыцца яно насякомых. Доўгія гады людзі лічылі іх пагрозай альбо, прынамсі, непрыемнасцю, з якімі трэба змагацца. Цяпер тренд адварочваецца. Навукоўцы зазначаюць, што для стабільнасці экасістэм насякомыя вельмі патрэбныя. Таму ў гарадах пачалі пакідаць някошаныя траўнікі ці садзіць кветкавыя лугі. А побач з імі з'яўляюцца дзіўныя пабудовы у выглядзе маленькіх хатак, зробленых або з саломы, старога дрэва ці нават камянёў. Вось мы і паразмаўляем цяпер, навошта іх будаваць і што гэта за курорты для насякомых. Таму што менавіта пра гэта, пра хаткі для насякомых, ці як іх яшчэ называюць інсект-гатэляў, ідзецца размова. З намі, як заўсёды, наш эксперт Уладзімір Зуеў, старшыня фонду «Неруш Натура», які ведае, як дагадзіць нават самаму пераборліваму жуку. Добрый дзень. Так, сёння мы пагаворым аб захаванні насякомых. Владзімір, здавалася б, што менш камароў і мух толькі плюс для чалавека. Навошта так турбавацца пра казур? Перш чым я адкажу на гэтае пытанне, прапаную спачатку пазнаёміцца з насякомымі. Хто яны такія? А насякомыя – гэта жывыя істоты з целам, падзеленым на тры часткі: галава, грудзь, брушка і часта з крыламі і вусікамі. Яны вельмі разнастайныя і жывуць паўсюль на зямлі. Існуе велізарная колькасць розных відаў насякомых, ад мурашак і пчол да матылькоў і жукоў. Вошы, блыхі, стракозы, прусакі, тэрміты, камары, мухі, божыя кароўкі, травеньскія жукі – гэта ўсё насякомыя. Пражываюць яны ўсюды – у зямлі, на раслінах і нават у хатах. Сапраўды, мільёны іх мы бачым. А якую ролю яны адыгрываюць у экасістэме? Насякомыя – гэта ключавыя ўдзельнікі экасістэм, якія выконваюць у прыродзе мноства функцый. Насякомыя пыляць каля 90% раслін, падтрымліваючы працэс іх размнажэння. Калі, напрыклад, знікнуць чмялі, то і расліны з імі, напрыклад, канюшына. А далей па ланцужку няма раслін, няма ежы для жывёл, няма ежы да пабачэння жывёлы. Птушкі, дарэчы, ядуць казурак. Не стануць жучкоў, птушкі пачнуць галадаць. Усё ўзаемазвязана. А яшчэ насякомыя сапраўдныя перапрацоўшчыкі смецця. Лічынкі насякомых жывуць у глебе і перапрацоўваюць лісце, галінкі і ўсё, што ўпала і там ляжыць. Робяць глебу ўрадлівай. А вуглярод вяртаецца ў атмасферу, а пажыўныя рэчывы ў зямлю. А вось, напрыклад, божыя кароўкі. Маленькія, але грозныя паляўнічыя. Тлю храбусцяць, як чыпсы. А мурашкі? Навогул супергероі санітары лесу. І лес прыбіраюць, і шкоднікаў ганяюць. А ёсць казуркі, якія працуюць нават на заводах. Амаль што на заводах. Напрыклад, муха, чорная ільвінка, афіцыйна прызнана сельгасжывёлай. Неверагодна. Кажуць, што нават ёсць рэгламент па вырошчванні гэтых мух. Таму што гэтыя мухі перапрацоўваюць харчовыя адходы, а іх лічынкі потым ідуць на вытворчасць бялковай мукі. Лясны жук, які жыве ў грыбах, утрымоўвае бялкі, якія могуць спрыяць лячэнню хваробы Паркінсана. А вось што крыўдна. Некаторыя насякомыя могуць знікнуць да таго, як мы даведаемся, чым яны могуць быць карысныя. Вельмі цікава, нават магу сказаць, што гатовы стаць афіцыйна фанатам насякомых, якія не проста нейкія перашкоды для людзей, а сапраўдныя супергероі прыроды. Але чаму яны знікаюць? У чым праблема? Тут, на жаль, вельмі доўгі спіс чыннікаў. Па-першае, мы разбураем месца іх жыцця, экасістэмы. Будуем гарады бетонныя, вырошчваем на палях сельскагаспадарчай культуры, дзе карыстаемся хіміяй направа і налева. А ў выніку ані кветачак, ані травы, ані насякомых. Па-другое, выкарыстанне хімічных рэчываў. Пестыцыды, угнаенні, выкіды з заводаў – усё гэта атручвае прыроднае асяроддзе, дзе жывуць насякомыя. Кожны з нас спрабуе абараніцца ад непрыемных насякомых, а тое, як рэпеленты адштурхоўваюць ад нас насякомых, таксама адбываецца і ў прыродзе. А яшчэ святло.
Аказваецца, гарадскія ліхтары і неонавыя шыльды — гэта пасткі для насякомых, таму што яны ляцяць на свет, кружаць, губляць арыентацыю і гінуць. Даследаванні паказваюць, што гарады проста высмоктваюць насякомых з прыроды мільярдамі. А скажыце, ці ёсць віды насякомых, якім дастаецца асабліва? Даследаванні з Аўстраліі і Кітая, хоць аналізавалі дадзеныя аж з 73 краін, паказалі, што колькасць насякомых па ўсім свеце падае амаль што на 2,5% ў год. І гэта не жарты. Пад асаблівай пагрозай матылі, пчолы і гнаевыя жукі. Так, нават тыя, хто займаецца не самай гламурнай працай. Вельмі важныя. Асабліва церпяць дзікія пчолы. І хатнія пчолы таксама, дарэчы. Іх і труцяць, і дамы іх адбіраюць, і клімат змяняецца не на іх карысць. Плюс хваробы, паразіты і ўсё ў такім духу. Цяпер пчолы жывуць у 2 разы менш, чым 70 гадоў таму. Яшчэ сталі драбней. А менавіта яны галоўныя апыляльнікі раслін. Калі пчолы знікнуць, ураджайнасць раслін і сельскагаспадарчых, і лясных культур значна знізіцца. Па дадзеных харчовай сельскагаспадарчай арганізацыі ААН, без апылення пад пагрозай апынецца ежа на суму больш за $500 мільярдаў. Гэта значыць, спаліць знікнуць не толькі ягады і садавіна, але і агуркі, памідоры, перац, какава і нават капуста. Вельмі важная справа. Бачым, што насякомыя сапраўды ратуюць свет, альбо ад іх вельмі шмат што залежыць. А што чалавек можа для іх зрабіць? Усё проста. Мы павінны забяспечыць тэрыторыю для іх жыцця, захаваць ім экасістэмы, а значыць, будаваць ім гатэлі. Так, не жартую. Так званыя хаткі для насякомых — гэта і зімоўка, і хованка, і радзільны дом. Асабліва патрэбныя такія апартаменты для адзіночных пчол, восаў, божых каровак і іншых карысных насякомых. Апартаменты гэта як? Ложак, ванна і вай-фай? Амаль што. Уяві драўляную скрыню, у сярэдзіне усякае натуральнае начынне: галінкі, салома, гузы, кавалкі кары, трубачкі ад трыснёгу, дзіравы бамбук. Часам нават старую цэглу выкарыстоўваюць. Атрымліваецца натуральны хостел для насякомых. Пчолы жывуць у люлечках, жукі ў шчылінах, а божыя кароўкі ў кары. Паставіў такую на дачы і чакае пастаяльцаў. Толькі не прыбірай яго на зіму. Не выганяй жыхароў у мароз, каб пастаяльцы не засталіся без даху над галавой. Калі ляніва рабіць самому хату для насякомых, то можна набыць у гаспадарчай краме. Кошт вялікага гатэля каля €50, а малога каля нават €5. Вельмі файная ідэя. Адкуль яна ўвогуле з'явілася? У Бельгіі, Францыі, Галандыі даўно ўжо існуюць інсект-гатэлі. Там зразумелі, што вось гэтыя адзіночныя насякомыя, яны спрыяюць росквіту нашых гарадоў. І людзі заўважаюць, што гэта не толькі дапамагае насякомым, але і рэальна змяншае колькасць шкоднікаў у садзе. А яшчэ, гэта крутая нагода навучаць дзяцей, што прыроду трэба не баяцца, а берагчы. І можна назіраць за жыццём насякомых, як за серыялам. Цікава ж. А ці нехто ўжо такое рабіў, скажам, сярод звычайных людзей? Канешне, асабліва фермеры і дачнікі, якія імкнуцца вырошчваць гародніну і садавіну без хіміі. Яны актыўна ставяць інсект-гатэлі прама ў сябе на ўчастках. І пчолам добра, і ўраджай лепш. Але не толькі ў вёсках. Цяпер такія домікі можна сустрэць у школах, універсітэтах, парках, нават у цэнтры горада. Вось, напрыклад, у Польшчы, у Кракаве дзеці з актывістамі майстравалі гатэлі для насякомых з падручных матэрыялаў. Палет, саломы, старых гаршкоў для кветак. А потым сачылі, хто туды засяліўся, як у рэаліці-шоу, і перадавалі дадзеныя вучоным. У Варшаве хаткі для насякомых можна сустрэць таксама ў парках і скверах, напрыклад, на тым жа полі Макатоўскім. А ў 2021 годзе Асацыяцыя дэвелопераў наогул выбудавала самы вялікі гатэль для насякомых у свеце. Пасля разабралі яго на асобныя нумары і раздалі ўдзельнікам асацыяцыі. Так што зараз такія гатэлі ёсць у розных гарадах у Польшы, ад урославу да маленькіх. Можна сказаць, амаль booking.com для жукоў. Так, вось яшчэ ёсць цікавы праект «Інсектопія». Еўрапейская асацыяцыя універсітэтаў робіць кампусы больш зялёнымі і сяброўскімі для насякомых. Ставіць домікі для насякомых прямо на тэрыторыі універсітэтаў, каб была не толькі вучоба, але і падтрымка біёразнастайнасці. А ў Англіі адзін курорт натхніўся фільмам «Гатэль Гранд Будапешт» і пабудаваў Гранд Бух Эпіст Хотел. Гэта рэальная назва, прыгожа і модна. Ось цікавы арт-праект існуе ў Антверпене. Там архітэктары і мастакі разам пабудавалі вежу біёразнастайнасці. Гэта і інсект-гатэль, і скульптура, і цэлая міні-экасістэма. Там усярэдзіне ўсё, што падабаецца насякомым. Бамбук, бярвенне, сухія раслінкі. Вежа нават абаграецца за кошт кампоста. Вось такая 5-зоркавая хатка з экаацяпленнем і аўтаномнай сістэмай жыццезабеспечэння
забеспячэння. Праект гэты атрымаў міжнародную прэмію ў галіне грамадскага мастацтва. Так што хатка для пчол можа стаць творам мастацтва і выратаваннем планеты. А ці ёсць нешта такое ў Беларусі? Так, у Мінску актывісты з экадома раней рабілі такія домікі ў парках і на лецішчах. Хтосьці нават выкарыстоўваў старыя кнігі. Такія культурныя жукі там жывуць. А ў Гродні гасцініцу для насякомых пабудавалі прямо падчас уборкі парка. Прыбраліся і пабудавалі. Прыгожа. Але трэба заўважыць, што гэта адзінкавыя прыклады стварэння такіх гатэляў для насякомых. Але адзінкавая чаму? Таму што людзі не ведаюць, не хочуць альбо не лічаць патрэбнымі. Я лічу менш інфармаваныя пра значэнне вось такіх насякомых для гарадскіх экасістэм у беларускіх гарадах. Таму што гэта лёгка зрабіць, але трэба растлумачваць людзям карысць. Што ж, будзем спадзявацца, што практыка будаўніцтва інсект-гатэлей будзе пашырацца не толькі ў Беларусі. Я так разумею, што магу пабудаваць хатку, стаць навукоўцам і яшчэ, можа быць, атрымаць лайкі за фоткі жукоў. Таму слухачы, берыце галінкі, гузы і наперад будаваць гатэлі для насякомых. І, магчыма, ваш двор стане самым модным у горадзе. Владзімир, што скажаш напрыканцы для нашых слухачоў? Сябры, кожны домік для насякомых – гэта маленькі крок да выратавання планеты. Плюс гэта весела. Вы быццам бы адчыняеце хостак для жукоў і пчол. А калі сур'ёзна, вашы назіранні могуць дапамагчы навукоўцам зразумець, як абараніць прыроду ад кліматычных перамен. Так што будуйце, назірайце і дзяліцеся дадзенымі. Вось гэта я разумею, грамадзянская навука ў дзеянні. Дзякую, Владзімир, за натхненне. А я нагадваю для слухачоў, што домікі для насякомых гэта не проста дэкор, а важны ўклад у захаванне біяразнастайнасці і таксама ўстойлівасці вашых садоў і гародаў. Дапамагаючы насякомым, дапамагаеце вы прыродзе і таксама сабе. Дзякуй, што былі з намі. Сачыце за новымі выпускамі грамадзянскай навукі і не забывайце, маленькія жыхары нашага свету маюць патрэбу ў нашым клопаце. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about many more. Цяга да даследавання ў нас у крыві. Гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. You? Deal. All right.